Бязвінныя дзеці, забітыя за Хрыста, у небе прабываюць разам з бездоганным ягнём і няспынна ўсклікаюць: «Хвала Табе, Пане!» У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. Сёння касцёл святы азначае свята святых немаўлят, мучанікаў. Ахвяру святой мшы складаю інтэнцыі святой памяці Гелены і Уладзіміра. Вечны спачын дай ім, Пане. Каб мы годна малі скласці эту найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молім. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысте, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысте, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амен. Молимся. Боже наш Ойче, в этот день бетлеемские немовляты прославили Тебе не словами, але мученицкой смертью. Учини, каб мы усім жыццём пацвярджалі веру, якую вустамі абвяшчаем праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание первого послания святого апостола Яна. Умилованные, новину, якую мы почули от Иисуса Христа, обвещаем вам, что Бог есть святло, и нема у ім ніякай цемры. Калі мы кажем, что маем едность з ім, а ходим у цемры, то мы хлусим и поступаем не по правде. А калі ходим у святле, як ён ёсць у святле, то маем еднасць паміж сабою, і кроў Езуса, Сына Ягонага, очищае нас от усялякага граху. Калі кажем, что не маем граху, ашукваем самі сябе, і нема ў нас праўды. Калі ж вызнаем грахі нашыя, то Ён, верны и справедливый, пробачит нам грехи и очистит нас от усялякой несправедливости. Коли ж кажем, что мы не сгрешили, то робим Его и лгуном, и нема у нас слова Ягоного. Дети мои, это пишу вам, как вы не грешили.
Калі ж хто зграшыць, то мы маем заступніка перад Айцом, Езуса Хрыста справядлівага. Ён ёсць ахвярай уміласціўлення за нашыя грахі. І не толькі за нашыя, але таксама і за грахі ўсяго свету. Гэта Слова Божие. Наша дапамога у імені Пана. Наша дапамога у імені Пана. Калі б Пан не быў з намі, і людзі супраць нас паўсталі, то яны праглынулі б нас жывымі, калі спаліўся іх гнеў супраць нас. Наша дапамога у імені Пана. Тады б залілі нас воды, поток прайшоў бы над намі. Тады прайшлі б над намі бурлівыя воды. Наша дапамога у імені Пана. Душа наша, як птушка, вызвалілася з сіла лоўчых. Сіло порвана, і мы ўратаваліся. Дапамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Наша дапамога у імені Пана. Алелюя, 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 алелюя. Цябе, Божа, праслаўляем, вызнаём Цябе, Пане, слаўны хор апостолаў Цябе ўсхваляе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Пане. Калі мудрацы адышлі, вось анёл Пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго, і уцякай у Егіпет, і там будь, пакуль не скажу табе, бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго ноччу і пайшоў у Егіпет. І быў там да смерці Ірада. Так збылося сказанае Панам праз прарока: «З Егіпта паклікаў я сына майго». Тады Ірад, убачыўшы, што мудрацы шукалі яго, вельмі разгневаўся і паслаў пазабіваць усіх хлопцаў у Бэтлееме і ва ўсіх ваколіцах яго ад 2 гадоў і менш, паводле часу, які выведаў ад мудрацоў. Тады збылося сказанае прарокам Ераміяй, які кажа: «Голас у раме чутны, плач і лямант вялікі. Рахіль аплакавае дзяцей сваіх і не хоча суцешыцца, бо іх няма». Гэта слова Пана. Праз Ісуса Хрыста, які безабаронным дзіцём прыйшоў на гэты свет, каб збавіць людзей, даручым нябеснаму Айцу нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святого Айца, біскупаў і святароў, каб, не гледзячы на цярпенне і пераслед, яны абвяшчалі свету Евангелие. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дзяцей свету, каб іх святое права на жыццё прызнавалі ўсе людзі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся о Божай міласэрнасці для чалавецтва, каб Бог прабачыў свету грэх забойства ненароджаных дзяцей. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны здолелі з любоўю прыняць кожнае новае жыццё. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за маці, якія аплакваюць страту сваіх дзяцей, каб надзея на будучага з мёртвых паўстання дала ім духоўную падтрымку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы заўсёды жылі ў сяброўстве з Хрыстом.
нашим Паном-Избавцем, Тебе просим. Молимся в интенции этой святой мши за померлых Елену и Владимира, как добрый Бог принял их до своего владарства, Тебе просим. Боже, выслухай наши молитвы и дай нам ласку моцной веры, как мы умели бачить у Твоих ближних Твое обличчя, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Благословен Ты, Пане Боже світу, бо дякую Твоїй щодрості ми отримали хліб, плод землі і праці рук людських, оферуємо його Тобі, хай він став нас хлібом життя. Благословен Ти, Пане Боже світу, бо дякую Твоїй щодрості ми отримали віно, плод виноградної лози і праці рук людських, оферуємо його Тобі, хай він став для нас напоєм духовним. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Бог Твоих, славление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам, всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими гэтыя дары, якія мы Табе складаем, і ачысці нас ахвярою Твайго Сына, праз якую нават тым, хто Цябе не ведае, Ты даеш ласку збаўлення праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён, нябачнае спрадвечнае Слова, з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе, народжаны перад вякамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да свайго валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, кляніца ўсялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Зашчаем смерць Твою, Пане Езу, даем Твое у воскресенье и чакаем прийстя у хвале. Успоминаючи смерти из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконал его в любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули в надеї на воскрешення, и про усіх, хто в Твою ласку одышоў з этого свету. Дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу в житті вечном у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Сын Божий стаўся человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и приистя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою. Грехи свету. Пане за Христа, Сыне Бога живого, Ты поволяется, посадение Духа Святого, про святую смерть да життя свету, про святое святейшее тело и кровь, учени, как я завсёды тримался Твоих заповедей. Не допусти. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варты, Ты увайшоў до мяне. Скажи только слово, и оздоровлена душа моя.
Молимся. Ласкавы Ойче, праз нараджэнне Хрыста Ты даў бэтлеемскім дзецям вянок мучаніцтва, хоць яны не маглі яшчэ вызнаць веру ў Яго сваімі вуснамі. Спашли ласкава Тваё збаўленне тым, хто у іх свята прыняў найсвяцейшы сакрамент. Праз Хрыста, Пана нашага. Аман. Дзякую супольную малітву, прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амин. Идите у супокоя Христа.